Привітання усім! Давайте сьогодні ми порозмовляємо з вами на тему школи. Початок вересня. Многие школьники пошли в школу, как черпать как мага больше веры. Живу неподалеку от школи і зауважаю, як самые ранечки, маленькие першоклассники, дзяўчынкі з бантами, хлопцы в белых кашулях бегусь хусенько в школу. З многими знайомы особисто, многих ведаю у твар. Колены были еще маленькими, а теперь уже подросли и стали учнями старейших классов. Чую от многих людей, что наша молодь нейкая не такая, як треба, что ось нічого її не цікавить, что вони сидять тільки в телефонах, натискають на эти кнопки и больше им ничего не потребно. Неправда, не згодна з этим. Я лічу, что наша молодь адукаваная, грамотная, чулая и заўсёды прыйдзе на дапамогу, калі табе цяжка. Калі хто з вас уважліва праглядаў мои ролики, той бачыў, што я пісаў і пра першакласнікаў, і пра выпускнікоў школы, а цяпер вось прыйшла чарга да вучняў старэйшых класаў. Няхай на мяне не крыўдуюць хлопцы, але ж гэты верш я прысвячаю больш дзяўчатам, вучаніцам старэйшых класаў. Дзяўчаткі, яшчэ вучаніцы, прыгожыя ў гэтым узросту, блішчаць у вушах завушніцы, красуні і феі папросту. Яскравая усмешка на твару, неўпэўневы погляд хлапцовы, нясе запаветную мару, кахання кранальнае слово. Тут броваў загнутыя дужкі, а вочы вадзіцца з крыніцы, сакрэты давераць падушцы, слязінка, як ноччу, не спіцца. Пакуль не сканчаюцца урокі, праходзіць вучоба за партах, падходзяць галоўныя крокі, дзе лёс паварожыць на картах. Пакруціць, паверціць па свету, жыцця прапануе загадкі, здзяйсняйце галоўную мэту, наперад ісці без аглядкі. Гады праляцяць быццам гусь, пакінецца школа, заняткі, прыносьце карысць Беларусі, заўжды прыгажуні дзяўчаткі. Ну што вам сказаць, добрай дарогі вам па жыцці, зрабіце ўсё магчымае, каб дзяржава вамі ганарылася, і вы ёю таксама. Усяго вам добрага, да пабачэння.